Дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Мы сёння прыйшлі з вуліцы, а ў пакойчыку нікога. Ага, толькі запіска. Тёма, як ты думаеш, ад каго? Ну, тут некалькі варыянтаў. Першы ад Нестара, другі ад Топы, трэці ад дзядулі Дабрадзея, а чацвёрты ад няні Палінкі. Пяты ад Бусліка. Тёма, так можна цэлы вечар гадаць. Не, ад Бусліка не можа быць. Ён яшчэ пісаць не ўмее. Ды я не пра тое. А пра што? Трэба проста ўзяць гэтую запіску і прачытаць яе, і ўсё. А я думаў, ты хацела ва ўгадайку пагуляць. Не, усё чытаем. Прывітанне, сябры. Я крыху затрымліваюся. Пагуляйце ў якую-небудзь спакойную гульню, ваша фея. Дык гэта ад феі. О, які здагадлівы. Так, а ў што будзем гуляць? Давай у піратаў. Цур, я капітан Джек Верабей. Ну, Тёма, ну дзе ты бачыў спакойных піратаў, га? Феечка ж прасіла, каб гульня была спакойная. Тады вышэй ногі ад зямлі. Цур, ты вода. Яшчэ раз паўтараю, спакойную гульню трэба выбраць, а ты узлезеш на палічку і нос сабе разаб'еш. Ну так. А як ты здогадалася, што я збіраюся на палічку? Ну што, я цябе не ведаю. Ну тады ў што гуляць будзем, калі і то нельга, і то нельга. А давай у чаяванне, ну понарошку. Я нібы гаспадыня, а ты мой гость. Да не хочу я ў чаяванне. Давай лепей у крыжыкі-нолікі. А я у іх не хочу. Тады гуляць будзем паасобку. Ты сам сабе, а я сама сабе. Ну і добра. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Яночка, прывітанне, Тёмачка. Ой, феечка, прывітанне. О, мы так вас чакалі, так чакалі. А я думала, вы захапіліся якой-небудзь гульнёй і пра мяне забыліся. Ды мы не прыдумалі, у што гуляць разам. Вось кожны сам і гуляе, а так не цікава. Ну, вядома, не цікава. Няўжо вы не прыдумалі ніводнай агульнай гульні? Не-а. Можа, вы нам дапаможаце? Так, падкажыце, у што нам разам згуляць? Ну, добра. А давайце ў галоўную прымету. А што гэта за гульня? Мы пра яе першы раз чуем. Усё вельмі проста. Трэба назваць усяго толькі адну прымету жывёлы, але галоўную, каб адразу можна было здагадацца, пра каго размова. А, сапраўды проста. Мне падабаецца такая гульня. І мне, а давайте вы, феечка, першая пачнёце, каб мы павучыліся. Добра. Тады адкажыце мне, у якой жывёлы самая доўгая шыя? У жирафы! Правильно, малайцы. Гэта было лёгка. Ну а цяпер вы прыдумайце што-небудзь складанейшае. Я ўжо прыдумала. Слухаем уважліва. Якая жывёла самая вялікая? Вось дык складана. Ну і які твой адказ тады? Вядома, гэта слон. Смяецца той, хто смяецца апошнім. Ты хочаш сказаць, гэта неправільна? Неправильно. Не можа быць. Усе ведаюць, што самы вялікі слон. Праўда, сябры? Чуеш? Не ўсе з табой згодныя. Як так? А хто тады самы вялікі? Сіні кіт. Ён большы за слона у шмат разоў. Сапраўды, я пра яго забыўся. Сёма, не трэба спяшацца, а лепш добранька падумаць. Яна, а можна мне яшчэ раз паспрабаваць? Вось загадай каго-небудзь. Добра. Тёма, адкажы, у каго самы прыгожы хвост? Што тут думаць, вядома, у мяне. Сёма, памятаеш, не спяшацца. Я жартую. Так, цяпер сур'ёзна. Так. Думай, Тёма, думай. Самы-самы прыгожы. Сябры, а вы ўжо ведаеце адказ? Ведаеце? Толькі мне не падказвайце, я хачу сам. Значыць, уяўляем сабе самы-самы прыгожы хвост, такі вялікі, рознакаляровы.
Ды гэта ж Паўліна! Ну як, Яночка, правильно? Правильно, малайчына, Дзён. Ура! А цяпер можна мне вам загадаць? Я ўжо ведаю каго. Добра, слухаем. Адкажыце, у якой жывёлы няма лап? Ніводнай? Ніводнай. А хіба такія бываюць? Ну, без хвастов бываюць, а вось каб без лап? Нешта ты няправільна загадаў, Цёма. Усё правильно. А я кажу, не бывае такіх жывёл. Чакай, чакай, Яночка, цяпер ты спяшаешься. Давай разом подумаем. Ну, давайте. Калі ў жывёлы няма лап, як яна ходзіць, а? Ну, хадзіць, напэўна, не можа. Не. Што ж яна ўвесь час на месцы ляжыць? А што, калі яна поўзае? Можа такое быць, сябры? Ага, гледачы кажуць, што можа. Я, здаецца, пачынаю разумець. Поўзаюць розныя змеі. І ў іх сапраўды няма лап. Цёма, гэта змяя. Так, адгадала. Бачыш, Яночка, а ты казала немагчыма. Спрачалася са мной. Ну, прабачце, сапраўды паспяшалася. Ну як, цікавая гульня? Вельмі дзякуй, што навучылі, феечка. І галоўнае, у яе можна гуляць разам. Давайте яшчэ. А як жа мульцік? Ён вось-вось пачнецца. А, ну тады пасля яго. А пасля мульціка трэба рыхтавацца да адпачынку. Давайте заўтра. Ну добра, я тады за сёння прыдумаю, каго буду загадваць. Я. Дамовіліся, а зараз мультфільм. Глядзім. Ой, цікавы мульцік. Ага. Ну што, сябры, надышоў час развітвацца. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Да пабачэння, дарагія нашы. І чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю